Міністрам культуры прызначаны былы вайсковец па першай адукацыі афіцэр-зянітчык. І цяпер беларуская культура заквітнее. Але ўсё па парадку. Галоўнай міжнароднай навіной тыдня было паведамленне пра тое, што паміж Іранам, ЗША і Ізраілем заключана перамір'е, спынення агню. Узамен на гэта Іран абяцаў не блакаваць Армузскі праліў і не перашкаджаць руху судоў з нафтай па гэтаму праліву. Але адразу пасля гэтага з'явілася інфармацыя, што перамір'е парушаецца з абодвух бакоў і пакуль сітуацыя вельмі непэўная. А дакладна, што мы можам сказаць, это тое, што гэтая вайна на Блізкім Усходзе стала трыгерам сусветнага энергетычнага крызісу. У Беларусі гэтым тыднем Александр Лукашенко правёў нараду па пытанню, як можна выратаваць беларускую нацыянальную біятэхналагічную карпарацыю. Гэтая карпарацыя была запушчаная ў 2022 годзе з вялікай помпай прапагандысцкай. Лукашенко тады казаў, што гэта унікальнае прадпрыемства, іміджавае прадпрыемства, якому няма аналагаў ні ў Еўропе, ні на постсавецкай прасторы, што гэта проста космас. Аднак ужо праз год высветлілася, што нешта працуе не так. Лукашенко уже ў 2023 годзе правёў нараду па пытанню, як падштурхнуць працу гэтага прадпрыемства. Ну і вось цяпер сітуацыя аказалася яшчэ больш дрэнная, і таму Лукашенко правёў велізарную нараду по выратаванню. Сегодня государство вправе спросить за результат. Из представленных материалов следует, что этих результатов, к сожалению, нет. Ну, нічога такога ўлады не прыдумалі, акрамя таго, што прызначыць камісію, якую увойдзе прэм'ер-міністр, кіраўнік Акадэміі навук і намеснік кіраўніка Ўсебеларускага народнага сходу. Гісторыя з біотэхналагічнай карпорацыі, яна цікавая тым, што як бы з'яўляецца добрай ілюстрацыяй неэфектыўнасці беларускай сацыяльна-эканамічнай мадэлі. Гледзячы па ўсім, інвестыцыі лабіравалі людзі, якія блізкія да былога прэзідэнта Кіргізстана Курманбека Бакіева, бо кіраўніком карпорацыі быў прызначаны Урыцкі, гэта новае прозвішча, а раней ён быў прэм'ер-міністрам Кіргізстана. Прычым доля беларускай улады ў гэтай карпорацыі таксама была, але кантрольны пакет належаў менавіта прыватнікам. Только льготных правительственных кредитов Китайской Народной Республики привлекли порядка $600 миллионов. Ну, але гэта не дапамагло. Чарговы дзяржаўны праект Беларусі заканчваецца няўдала. І ўвогуле цяжка ўзгадаць, каб за 30 гадоў кіравання Лукашэнкі некі дзяржаўны праект у эканамічнай галіне спрацаваў эфектыўна. Ну, калі вынесці задушкі, там дзейнасць Беларускалія, там мадэрнізацыя 2 нафтаперапрацоўчых заводаў, усе астатнія праекты не спрацавалі. Можна ўзгадаць і пра цэментныя заводы, пра дрэваапрацоўку, пра Светлагорскі ЦКК, пра Аршанскі раён, пра спробу мадэрнізацыі беларускіх прадпрыемстваў. Былі ўкладзены велізарныя грошы, якія не далі эфекту. Чаму? Бо ў Беларусі не працуе рынак, не працуе прававая сістэма, не працуюць агульныя правілы для ўсіх эканамічных суб'ектаў на тэрыторыі краіны. Наадварот, тут амаль у кожнай сферы есть некія эксклюзіўныя умовы, асобны прававы рэжым існуе, напрыклад, у парку высокіх тэхналогій, яшчэ іншы рэжым у індустрыяльным парку Вялікі камень, а ёсць жа яшчэ свабодныя эканамічныя зоны ў кожнай вобласці, дзе таксама асобны рэжым. Можна ўзгадаць, што і Аршанскі раён мае пэўныя прывілегіі, Шклоўскі раён у сельскай гаспадарцы таксама льготы.
Дзяржаўныя прадпрыемствы атрымоўваюць банкаўскія крэдыты на льготных умовах у адрозненне ад бізнеса. Ну і ўвогуле мы можам сказаць, што ў рэгіёнах кожны інвестар заключае з мясцовымі ўладамі некі эксклюзіўную дамову на нейкіх сваіх асобных умовах, то бок агульнага правіла няма. Чаму менавіта такая мадэль пабудавана ў Беларусі? Яна эканамічна неэфектыўная, але яна аптымальная для утрымання ўлады. І таму, нягледзячы на яе неэфектыўнасць, Лукашенка настойліва яе стварае, настойліва яе падтрымлівае. Вось гэты рэжым ручнога кіравання, бюджэтнае фінансаванне прадпрыемстваў. Ёсць элемент, механізм контроля над эканомікай. А хто кантралюе эканоміку, той кантралюе і палітычныя працэсы, палітычную сістэму. У гэтым сэнс і ў гэтым галоўная праблема, галоўны мінус беларускай сацыяльнай мадэлі. Ну а цяпер пра кадравыя прызначэнні. У Беларусі новы віцэ-прэм'ер, новы міністр інфармацыі, новы міністр культуры. Когда мне доложили о том, что Марат Сергеевич просит, чтобы его назначили министром культуры, я несколько удивился, но приветствовал это. Дай Бог, чтобы подъем управления культурой у нас начался с тебя, я буду только рад. Человек, выросший на моих глазах, я буду только рад. Вот пра міністра культуры Марата Маркава мы ўжо казалі, што ён па прафесіі першапачатковы афіцэр-зенітчык. Потым працаваў на розных прапагандысцкіх каналах, быў міністрам інфармацыі, ну а цяпер вось міністр культуры. Ну, ведаеце, беларуская культура за годы кіравання Лукашэнкі была падначалена і іншым, больш экзатычным фігурам. Скажам, доўгі час міністрам культуры быў Владзімір Матвейчык. Ён прыйшоў на гэтую пасаду з пасады начальніка аддзела кадраў завода «Полацк шкловалакно». Чым жа ягоныя таланты, ягоная адметнасць аказваецца ў тым, што ён аднакурснік Александра Лукашэнкі. Вось такія людзі кіруюць беларускай культурай. Што тут можна сказаць? Бедная беларуская культура.